Навучыць людзей дзейнічаць у выпадку ўзнікнення пажару або іншай пазаштатнай сітуацыі і аказваць першую дапамогу пацярпелым. Менавіта такая мэта адзінага дня бяспекі, які пройдзе ў Беларусі 25 верасня. Ратаўнікі разам з прадстаўнікамі іншых зацікаўленых службаў і ведомстваў правядуць комплекс прафілактычных мерапрыемстваў для таго, каб грамадзяне сталі больш дасведчанымі ў пытаннях асабістай бяспекі. 25 сентября во всех регионах Витебской области пройдут мероприятия, приуроченные к Единому дню безопасности. В организациях и предприятиях пройдут учебные эвакуации, информационно-обучающие встречи. Кроме того, в каждом регионе области будут работать интерактивные площадки, организованные службами экстренного реагирования МЧС, милицией, здравоохранением, ОСВОД, газовой службой и энергетической. Целью Единого дня безопасности является обучение населения действиям при возникновении пожара и других внештатных ситуациях, а также оказание первой медицинской помощи пострадавшим. Гражданам рекомендуется принять участие в проходимых мероприятиях, чтобы повысить свой уровень знаний в вопросах безопасности жизнедеятельности. Тэма бяспекі не страчвае актуальнасці. Навыкі эвакуацыі з будынкаў, уменне пры гэтым рухацца па ўказальных знаках, веданне правілаў паводзін у натоўпе – усё гэта спатрэбіцца ў выпадку ўзнікнення пазаштатнай сітуацыі на аб'ектах з масавым знаходжаннем людзей.